Грозава, другі варыянт назвы Грозаў, гэта аграгарадок Капыльскага раёна Мінскай вобласці Беларусі. Асноўнай і фактычна адзінай славутасцю і выбітнасцю мястэчка Грозава з'яўляюцца руіны невялікага палаца. Гэты палац быў пабудаваны ў другой палове 18 стагоддзя у якасці цэнтральнага будынка ў складзе вялікага і жывапіснага сядзібнага комплексу, які раней размяшчаўся ў вёсцы Грозава. Дадзеная сядзіба шматкроць мяняла сваіх гаспадароў. У эпоху росквіту у другой палове 19 стагоддзя да сядзібы ў вёсцы Грозава ставілася мноства пабудоў рознага прызначэння, а таксама цудоўны парк з вадаёмамі і алеямі. На жаль, да нашага часу ад усяго сядзібнага комплексу захаваліся толькі руіны цэнтральнага палаца. Справа ў тым, што палац у вёсцы Грозава вельмі моцна пацярпеў падчас Другой сусветнай вайны. Тым не менш, ужо ў 1950-х гадах сядзібны дом быў часткова адноўлены. Затым, у розны час будынак сядзібы ў вёсцы Грозава выкарыстоўваўся ў якасці школы, дзіцячага дому і інтэрнату. У канцы 1970-х гадоў палац быў закінуты і доўгі час пуставаў. У 2010-х гадах з'явіліся цудоўныя планы рэканструкцыі палаца ў вёсцы Грозава і стварэння на яго аснове дома адпачынку. Было ажыццёўлена некалькі этапаў будаўнічых работ, але затым працы спыніліся і больш не пасоўваюцца. Пры гэтым стан сядзібнага дома год ад года становіцца толькі горшым. На дадзены момант ужо можна казаць, што гаворка ідзе аб руінах. Ствараецца сумнае ўражанне, што сядзіба руйнуецца хутчэй, чым рэстаўруецца. Тым не менш, палац у вёсцы Грозава ўсё яшчэ з'яўляецца цікавай выбітнасцю і славутасцю Беларусі, архітэктурным помнікам 18 стагоддзя, а таксама культурна-гістарычнай каштоўнасцю краіны.